У вёсцы Бурсукі Клімавіцкага района будуюць прадпрыемства па вытворчасці драўнянага вугалю. Інвестар інавацыйнага прадпрыемства – Магілёўскі тэхналіт, які дзеля гэтага распрацоўвае навейшае ў свеце экалагічнае абсталяванне для вытворчасці вугалю прэміум-класа. Ва ўсім свеце няма сучаснага абсталявання для вытворчасці драўнянага вугля. Гэтую нішу выпадкова заўважыў кіраўнік магілёўскага завода «Тэхналіт», што спецыялізуецца на выпуску запасных частак для машынабудаўнічай галіны. Па словах Александра Бадзякі, ён вельмі здзівіўся. У вытворчасці драўнянага вугля яшчэ выкарыстоўваюцца тэхналогіі часоў Діамідова, таму вырашыў стварыць узорна-паказальную вытворчасць па ўласных тэхналогіях. На «Тэхналіте» строятся сегодня углевыжигательные комплексы, экологически чистые, в которых энергии для производства угля будет сама энергия от сгорания древесины. Не черный дым, а установка будет работать как газовая плита, без дымовыделения, без гари. Вытворчасць будуюць на былым ваенным аэрадроме ў вёсцы Барсукі Клімавіцкага района. Пасля развалу Савецкага Саюза войскі пакінулі гарадок і з таго часу не маглі знайсці прымянення гэтай пляцоўцы. І вось нарэшце з'явіўся інвестар. Живу здесь в Барсуках, когда-то тоже вот на этом аэродроме служил, я 10 лет был механиком самолета. Появилась возможность, устроился сюда вот в охрану, чтобы продолжить так вот, ну, охранять наше оборудование и чтобы была работа. А нам лучше всего, да, когда наши люди будут трудоустроены. Не надо искать, ехать в Кричево, Климовичи, далеко, это рядом. Тем более у них весь организовано, подвоз, отвоз, а в процессе еще что-то будет другое. И зарплата будет там достойная. Инвестор каже, тут будут разные ступени перепрацовки драунины. От брикетования до активации. 90% продукции планируют экспортовать. Мы полагаем, что мы станем крупнейшим производителем угля и мировым лидером в производстве оборудования. Першы драўняны вугаль інавацыйнай вытворчасці прэміум-класа плануюць атрымаць літаральна праз 2-3 месяцы. Татьяна Сергейчык, Миколай Соболев, Навіны рэгіёна.